Добрый день, поважаныя сябры. Я зараз нахожуся у нашей Слонімскай районной библиотецы, у музеі беларускай книги, и хочу презентовать вот такую цудоўную, прыгожую книжку нашего земляка Миколы Арочки, якая литерально тыдзень назад побачила свет у Мінскім дзяржаўным выдавецтве «Наука, беларуская наука», куды увайшлі лепшыя творы нашага знакамітага земляка. Дарэчы, 10 снежня Микола Арочку спаўняецца 90 гадоў з дня нараджэння. Ну, будем так лічыць, што да гэтай нагоды і дзяржава парупілася і выдала такі вот прыгожы том у серии «Белорусский книгосбор». Это великая такая праца зроблена была, и шмат гадоў мы не могли эту книгу выдать, але дзякуючы мінскім письменникам все-таки Микола Арочка побачыў свет. Чаму я яе прэзентую? Тому что я складаў гэтую книгу, написал прадмову да яе, написал каментар да кожнага твора і зрабіў дзядзьку Миколу, якога добра ведаў, яму памяць пра яго і яму вот гэты падарунак. Я нават уяўляю, як бы ён узрадаваўся, калі ў руках трымаў такую добрую цагліну, якая налічвае 550 сторонак. У гэтую кнігу Миколы Арочки увайшлі яго лепшыя творы, увайшлі драматычныя паэмы, «Судны дзень Скарыны», «Карнацыя Міндоўга» і іншыя. Увайшлі таксама артыкулы яго літаратуразнаўчыя. У кнізе змешчана вельмі шмат здымкаў, пачынаючы ад яго маленства да мемарыяльнай шыльды, якая ёсць на хаце у вёсцы Вецявічы, дзе ён нарадзіўся, дзе ён і пахаваны. Здаецца, здымкаў, каля 30 здымкаў увайшло ў гэтую книгу. Вядома, усе творы в один том змясціць немажліва, тому что им написано, можно было б выдаць таких 10 томов. Але добра вельмі, что в такой прыгожай кнізе надрукаваны творы нашага земляка. Вось я показываю яго вершы і паэму. Ну, кніжка вельмі прыгожа, просто прыемна яе патрымаць у руках. Так что, калі хто захоча пазнаёміцца з лепшымі творамі нашага земляка Миколы Арочки, вы можете наведаць у нашу Слонімскую раённую бібліятэку і пачытаць гэтую кнігу. А таксама яна у бліжэйшы час з'явіцца ва ўсіх кнігарнях рэспублікі, і той, хто жадае яе мець, могуць яе набыць. Дзякую вам.